Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце, і я яго вядоўца Наста Печанькова. Рэжым Лукашэнкі правядзе амністыю асуджаных. Дэпутаты прынялі адпаведны законапраект адразу ў двух чытаннях. Амністыя закране 7850 асобаў. Пад яе трапяць жанчыны, якія здзейснілі забойствы, асобы, асуджаныя паводле наркатычнага артыкулу пры ўмове, што ў іх ёсць непаўналетнія дзеці, а таксама пакараныя за несанкцыянаваны доступ да камп'ютарнай інфармацыі. Адказнымі за законапраект сёлета былі чыноўнікі МУС. Раней кіраўнік ведамства Іван Кубракоў адзначаў, што палітычным зняволеным, цытата, на амністыю разлічваць не варта. Агучылі дату суда над праваабаронцам Леанідам Судаленкам. Працэс над ім пройдзе завочна 12 чэрвеня ў Гомельскім абласным судзе. Судаленка былы палітвязень, яго трымалі за кратамі 2,5 гады. Пасля вызвалення ў 2023 актывіст з'ехаў з Беларусі. Цяпер яго абвінавачваюць у садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Міліцыя правяла рэйд па месцах адпачынку моладзі. Усяго гэтак званыя праваахоўнікі наведалі каля 300 сталічных бараў, клубаў і рэстаранаў. Установы правяралі на наяўнасць і распаўсюджванне наркатычных і псіхатропных рэчываў. Падчас рэйду завялі 10 крымінальных справаў. Паводле міліцыянтаў, парушальнікаў знаходзілі як сярод работнікаў, так і сярод наведнікаў установаў. У Кастрычніцкім раёне службовы сабака выявіў у 20-гадовага наведніка кафе разавую дозу марыхуаны. У выніку далейшых мерапрыемстваў выяўлена, што фігурант арганізаваў па месцы жыхарства памяшканне для вырошчвання канопляў. У Лідзе на адным з прадпрыемстваў адбылося ўзгаранне. На месца адправілі 12 пажарных разлікаў. Здарэнне адбылося на ўскрайку райцэнтру, гарэў рэзервуар з нафтапрадуктамі. Паводле прэс-службы МНС, успышка і загаранне пароў бензіну адбыліся падчас чысткі ёмістасці і падрыхтоўкі яе да дыягностыкі. Пажар ліквідавалі. Ніхто з працаўнікоў прадпрыемства не пацярпеў. Для беларусаў падаражаюць візы ў Польшу. З 1 чэрвеня аплата за прыём і разгляд заявы на атрыманне дакументу будзе каштаваць 135 еўраў. Цяпер за гэтую працэдуру беларусы аддаюць 80 еўраў. Ранейшым застанецца консульскі збор – 35 еўраў. Таксама візавы цэнтр VFS Global папярэджвае, што з 6 да 11 чэрвеня яны не будуць прымаць дакументаў на атрыманне польскіх шэнгенскіх візаў у Мінску, Гомлі і Магілёве. Беларусы ўзялі чэргі на літоўска-беларускай мяжы пад свой кантроль. Гэтак званыя народныя дружыны паказалі, як рэгулююць парадак. Дружына дзее на прапускным пункце Біняконі Шальчынінкай. У каманду ўваходзіць каля 30-40 чалавек. Яны складаюць спісы тых, хто стаіць у чарзе і сочыць за тым, каб гэты парадак не парушаўся. Вот это двухсутачная калейка, строга, кто стоит, тот проезжает, кто не стоит, вызывается полиция, и все равно никто не проезжает. У Беларусі адбыліся другое цэнтралізаванае тэставанне і цэнтралізаваны іспыт. Абітурыенты здавалі беларускую і расійскую мовы. Беларускую мову для здачы іспыту сёлета абралі 11,5 тысячу чалавек. У той жа час расійскую больш за 44 тысячы асобаў. Пры гэтым на цэнтралізаванае тэставанне зарэгістравалася больш за 11 тысячаў выпускнікоў. З іх толькі 1800 здаюць беларускую. 1 чэрвеня зменіцца парадак выдачы сацыяльных выплатаў. Пенсіі ды дапамогу па догляду за дзецьмі і людзьмі з інваліднасцю можна будзе атрымаць толькі ў банках. Для таго, каб атрымаць грошы паводле новай схемы, грамадзянам неабходна да 10 чэрвеня адкрыць базавы банкаўскі рахунак. Змены не абавязваюць карыстацца банкаматамі і карткамі. Камісія спаганяцца не будзе. Рахунак можа быць адкрыты як з выпускам карткі, так і без яе. Чыноўнікі зазначылі, што магчымасць атрымаць выплаты ў дома застанецца ў пенсіянеру ў веку за 70 гадоў, у людзей з інваліднасцю першай і другой групаў, а таксама ў тых, хто жыве ў сельскай мясцовасці. Заканчваецца 5 месяц года якасці, а брудная вада ў дамах беларусаў застаецца нормаю. Эстафету прынялі жыхары Лагойску. Паводле мясцовых жыхароў, брудная вада цячэ з крану ўжо тыдзень. Свае скаргі яны накіроўваюць у службу 115. Аднак чыноўнікі на гэтыя звароты ніяк не рэагуюць. 25 гадоў таму адбылася трагедыя на Нямізі. Тады ў цэнтры сталіцы ладзілася свята піва, якое сабрала тысячы маладзёнаў. Аднак надвор'е рэзка сапсавалася, і яны кінуліся да метро, дзе адбылася цісканіна. У выніку загінулі 53 асобы, яшчэ 250 атрымалі траўмы. Большасці з пацярпелых не было і 30 гадоў.
На гэтым я з вами развітваюся. Захвочу ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.